GTA 6 не павінна каштаваць $100. І я зараз патлумачу, чаму я так думаю. Па-першае, чуткі пра кошт распрацоўкі ў $2 мільярды ўсё яшчэ чуткі. Уласна Take-Two сказалі, што бюджэт больш за 1 мільярд, але далёка не 2 мільярда. Аднак гэта ўсё адно рэкорд. Дык ці значыць гэта тое, што GTA 6 будзе каштаваць $100 ці нават больш? Я сумняваюсь. З моманту выхада GTA 5 франшыза прынесла рок-зоркам понад $9 мільярдаў. І гэта не толькі продажы GTA 5, гэта і мікратранзакцыі ў GTA Online у выглядзе Shark Cards і падпісак GTA+. Канешне, тут ёсць доля продажу іншых частак серыі, але яна не ўплывовая. Я зрабіў простую, але не вельмі дакладную матэматыку, але нам таго хопіць. Калі памножыць колькасць прададзеных копій GTA 5 за кожны год на кошт гульні ў той час і адняць 30% камісіі платформы, атрымліваецца больш за 4 мільярда рывухі ў скарбнічку рок-стараў. Але агульны прыбытак, як мы памятаем, понад $9 мільярдаў. Гэта значыць, што толькі 45% рок-стары атрымалі ад продажу GTA 5. А астатнія падпіскі GTA+, Shark Cards і продаж іншых частак франшызы з 2013 года. Таму асноўныя грошы яны грыбуць далёка не з продажы гульні. Улічваючы поспех і даўгатрываласць GTA Online, у GTA 6 нас чакае тая ж самая гісторыя, але ў большым маштабе. І вось галоўнае, рок-стары ніколі не ставілі кошт базавай гульні вышэй за рынок. З 2013 года да амаль 2020 AAA праекты каштавалі каля $50-60. GTA 5 таксама стартавала па $60. Таму базавая версія GTA 6 папросіць з вашага гаманца не больш за $80. Сённяшні кошт AAA праекта. Усё, што вышэй за $100, ужо пра дэлюкс версіі. А што думаеш ты, ці вартая GTA 6 $100? Пішы ў каментарах.